Я хочу зрабіць можа такую, калі хочаце, заяву. Я прасіў бы, можа, калі вы маглі бы таксама яе распаўсюджыць максімальна шырока. На нас, на нашу каманду, на народнае антыкрызіснае ўпраўленне, на нашу кааліцыю, у тым ліку Коордынацыйнай радзе, бо яна атаясамляецца з нашай камандай, са мной, як палітыкам, ідзе беспрэцэдэнтная атака. Ідзе шквал, масіраваны шквал дзеянняў знешніх і ўнутраных. І адной з мэтай з'яўляецца кампраметаваць нашу дзейнасць, кампраметаваць нашу ініцыятыву, нашу працу дзеля таго, каб мы не дасягнулі таго выніку, да якога мы набліжаемся. Гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя, калі мы ніколі не былі так блізкімі да сітуацыі, калі афіцыйна Лукашенко і яго памагатыя будуць як суб'екты, як асобы патэнцыйна адказныя разглядацца ў міжнародных інстанцыях і могуць быць пакараныя ў будучым за здзяйсненне гэтых злачынстваў. Мы вельмі блізкія да выніку, і нам сёння вельмі патрэбна падтрымка усіх людзей добрай волі. Мы сутыкаемся з атакай з боку спецслужбаў Лукашэнкі. Гэта пагрозы, гэта шантаж, гэта дзейнасць супраць нашай каманды па дыскрэдытацыі. На жаль, мы сустракаемся і з унутранымі дзеяннямі, якія накіраваны на тое, каб дэстабілізаваць і скампраметаваць нашу дзейнасць. А можна канкрэтна на прыкладзе? Я не хочу казаць прыклад. Прыклады я, можа, казаў, дарэчы, вось і пра калі Артём Брухан заявіў аб гатоўнасці стартаваць на выбарах на старшыню Коордынацыйнай рады, на спікера Коордынацыйнай рады. Адразу прыйшла пагроза. Шантаж. Гэтай пагрозы мы атрымалі ў красавіку вельмі шмат з нашых калег каманды народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Пагроз, шантаж з боку спецслужбаў Лукашэнкі. Знікненне Анжэлікі Мельнікавай. Калі рэжым, спецслужбы атрымаюць доступ да дэвайсаў Анжэлікі Мельнікавай, гэта створыць велічэзныя пагрозы для нашай працы. Гэта можа дэстабілізаваць нашу працу, і гэта можа проста абмежаваць нашы магчымасці ў дасягненні гэтага выніку. Ідзе вайна. Я казаў пра гэта на Белсаце учора, і хочу сказаць яшчэ раз. Ідзе вайна супраць дэмакратычных сілаў, ініцыятыў і інстытутаў. І мы павінны тут з разуменнем ставіцца да гэта, разумеючы, што супраць нас ваюе махіна, машына, велічэзная машына. Унутры зараз нельга траціць сілы на вайну. У нас ёсць адна мэта, якую мы паставілі перад сабой – змяніць сітуацыю ўнутры Беларусі. Мы аналізуем сённяшнюю сітуацыю, гледзячы на паводзіны захавання Лукашэнкі, на эканамічную сітуацыю, якая складваецца, на сітуацыю перадусім прэсінгу, які ажыццяўляе зараз Захад у адносінах да Расіі. Я лічу, што мы вельмі блізкі той сітуацыі, калі фактычна, калі хочаце, варта выстаўляць ультыматум Лукашэнку. Так, як гэта зрабілі, хтосьці скажа, ну, былі ж ультыматумы, там, крытыка, але гэта зроблена ў адносінах да Пуціна. Кім? Германії, памятаеце, Мерц сказаў, Стаймер, прэм'ер-міністр Великабрытаніі, Макрон, прэзідэнт Францыі, Туск, прэм'ер-міністр Польшы, Трамп нібы падтрымаў, і яшчэ кітайцы да гэтага падключыліся. І выстаўлены ультыматум. Альбо спыняеш на 30 дзён вайну і пачынаем перамовы, альбо будуць моцныя санкцыі, якія будуць знішчаць эканоміку Расіі. Сёння мы бачым, што Лукашенко не, как якой выраз там есть, не слона нахлебаўшы, да, вярнуўся з Масквы, не сустрэўся з Пуціным. Яго пракінулі. Ён не сустрэўся з Сі. Вы паглядзелі, бачылі, як ён пракаментаваў кітайскім СМІ адносіны з Кітаем. Прыкладна ён сказаў так: мы готовы да развіцця адносінаў з Кітаем, ужо не кажа пра стратэгічнае ці там паднебеснае партнёрства, да так глыбока, наколькі гатовы Кітай. Ён гэты выраз выкарыстоўвае толькі ў кантэксце адносінаў з Еўрапейскім Саюзам і ЗША. Ён і Польшай, і Літвой. Ён кажа, мы готовы нармалізаваць і мець такія адносіны з Польшай настолькі, насколькі готова Польша, настолькі, насколькі готовы Еўрапейскі Саюз. Ён кажа гэта кітайцам. І пазней дабаўляе, што кітайцам мы важны як партнёр, бо мы транзіт. Это ён кажа каму? Кітаю? Паглядзіце, студзень, пачатак. Ён сустракаецца з прэзідыумам Всебеларускага народнага сходу. Ён кажа, я паеду ў Кітай.
про музей он там штосьці расказаў, музей поеду ў Кітай глядзець, ну ён хацеў сі сустрэцца до 26-го, каб атрымаць падтрымку да сваіх безвыбараў. Яго не прынялі, пасля 26-го ён не паехаў. У Москве з ім сустрэча не адбылася. Ідзе моцны ціск, у тым ліку з боку Еўрапейскага Саюза і Польшчы, зварот да Китая. Спыняйце Лукашэнку, што ён творыць на мяжы. Рускія не даюць грошай, таму што ў іх саміх няма. Ён узгадвае санкцыі Лукашенко на кожным публічным выступе. Ну, прааналізуйце. Кожны выступ, вось на звязаны з 9 мая папярэдні ён адкрываў гэтай Белэкспа, дзе ён сказаў, я памятнік себе воздвиг нерукотворны, да? Уже Александр Григорьевич Лукашенко, да? Александр Сергеевич Пушкин, да? Или Александр Григорьевич Пушкин, лепш так сказать, да? З'явіўся. Так вось, ён кажа пра санкцыі. Ціск вельмі моцны. І я кажу нашим партнёрам, настаў час ставіць ему жорсткія умовы. Вызваляеш усіх, спыняеш усе рэпрэсіі, дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця. І што ты робіш з мяжой, і што ты робіш з вучэннямі Захад 2025. На яго трэба ціснуць. Вось менавіта гэта набліжаецца той час, калі трэба выкарыстаць. Тое, што он вызваляе палітзняволеных, гэта толькі выключна вынік санкцый. Санкцыі ціснуць на яго. Ён з амерыканцамі, ён жа, вось, нават хто б мне нічога не казаў, ну, ён паставіў умовы амерыканцам. Я вызвалю, але вы адмініце санкцыі на Калій, на Белінвестбанк і на Белавія. Ну, ён гандлюецца, таму што санкцыі яго вельмі прыпёрлі да сцяны. Да? Таму вось гэта якраз такі час. Міжнародны крымінальны суд фактычна ўжо распачаў разгляд беларускай сітуацыі, дзякуючы таму, што Літва падала гэты зварот. Рыхтавалі мы разам з партнёрамі, разам з праваабарончымі арганізацыямі і зараз дадалі велічэзную колькасць дакументаў. І мы, скажу так, мы маем добрый аптымізм наконт таго, што набліжаецца той час, калі будзе афіцыйна прынята рашэнне о пачатку расследавання злачынстваў супраць чалавечнасці ў адносін да беларускага народу. Зараз ідзе папярэдні разгляд сітуацыі, яна ўжо фармальна ў парадку дня міжнароднага крымінальнага суда. Чакаем пачатак расследавання. Значыць, па-людску гэта сказаць па-чалавечаму. Следства. Пойдзе следства. А калі следства, то ёсць падазраваныя. Калі ёсць падазраваныя, з'яўляюцца абвінавачанні. І вось тады, а тут, дарэчы, імунітэту у Лукашэнкі няма. Адзіны міжнародны інстытут, які фактычна можа пакараць тых, хто мае гэты тройкі імунітэт, гэта міжнародны крымінальны суд. Так вось, спецтрыбунал за агрэсію, міжнародны крымінальны суд за дзяцей, міжнародны крымінальны суд за злачынствы супраць чалавечнасці у адносін да беларусаў, пыткі, гвалт, забойствы і прымушэнне апусціць тэрыторыю, пакінуць тэрыторыю Беларусі. І тут пераслед беларусаў за мяжой, экстэрытарыяльны пераслед. Гэта наступны кірунак, які я, можа, не хацеў бы агучваць, але гэта іншыя міжнародныя інстытуты, якія будуць задзейнічаны і пра што мы пачуем самым бліжэйшым часам. Так што універсальная юрысдыкцыя. Таксама ёсць добрыя навіны. Я казаў пра рашэнне акружнога суда ў Варшаве, які фактычна даў указанне пракурорам узбуджаць крымінальныя справы па фактах заяваў грамадзян Беларусі на тэрыторыі Польшы, якія звяртаюцца ў сувязі з гвалтам у адносінах да іх з боку рэжыму Лукашэнкі. Таму мы разумеем усе гэтыя выклікі і просім таксама зразумець усіх нас, нашых партнёраў, сяброў з дэмакратычных сілаў. Мы робім высновы на падставе аналізу тых правых дакументаў, якія будуць прыняты бліжэйшым часам, што следства у адносінах да Лукашэнкі можа быць распачата. Могуць быць зобраны доказы. І можа быць нават падрыхтавана абвінавачванне. Але суд, вось тут уже ўзнікае пытанне. Суд можа адбыцца тады, калі дзяржава адмовіцца ад імунітэту, альбо будзе прагрэсіўная трактоўка права. І тут пры ўсёй павазе гаспадара Магды ён можа гэтыя нюансы не ведаць, альбо, можа ведае, можа так это ацэньвае. Але я кажу нават тут не пра Лукашэнку, яшчэ раз, не пра Галоўчынку, тым больш не пра Макея. Я кажу гэта ў кантэксце тых, хто побач з Лукашэнкам выконвае яго загады. І гэта тычыцца, гаспадар Зміцер, Хрэніна, міністра абароны, Лапо, старшыню былога дзяржаўнага пагранічнага камітэта, які шлагбаумы на мяжы адкрываў, Крупко, старшыні Гомельскага аблвыканкама, старшыню Магілёўскага аблвыканкама. Практычна увесь Савет бяспекі, які прымаў гэтае рашэнне аб прадстаўленні тэрыторыі Беларусі, яны знаходзяцца пад пагрозай
для іх пагрозай прыцягнення да адказнасці ў рамках спецтрыбуналу. Таму гэта адбудзецца, конечно. На жаль, мы все хацелі б, каб это адбылося адразу ў першы же дзень распачатку агрэсіі. Ну, гэта нерэальна. Гэта пройдуць яшчэ годы. І гэта яшчэ праца, гэта доказы, аналіз і гэта праца, але яны будуць увесь бліжэйшы час знаходзіцца ў гэтай сітуацыі пагрозы, а іх сем'і павінны зразумець, што мой бацька, ён патэнцыйны злачынец, ён здзейсніў злачынства агрэсіі. Іншая сітуацыя, злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Тут, дарэчы, я бы хацеў прасіць і нашых украінскіх сяброў падтрымліваць гэтае пытанне, бо Украіна перадусім зацікаўлена ў тым, каб вярнуць дзяцей. І мы перадалі вялікую колькасць матэрыялаў, пацвярджаючых, колькі дзяцей было вывезена, нават з персанальнымі дадзенымі дзяцей-сірот украінскіх. Але для нас таксама і для украінцаў важна пакараць тых, хто адказ за гэта. На сённяшні дзень мы дамагліся, што яны ў санкцыйных спісах, мы дамагліся, што ўсё ж такі матэрыялы прыняты міжнародным крымінальным судом. Дарэчы, там пазней і іншыя украінскія ініцыятывы, Белпол уключаўся ў гэты працэс. Перададзены гэты матэрыял. Значыцца, патэнцыйная адказнасць яна можа наступіць. І ёсць пытанне злачынства супраць чалавечнасці. І вось тут мы набліжэй сяго, бо ўжо беларуская сітуацыя ў парадку дня офіса прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Злачынствы здзейснены на тэрыторыі Беларусі зафіксавана, перададзена у міжнародны крымінальны суд, у прокурору. Дэпартацыя адбылася, зафіксавана, па дадзеных экспертаў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, гэта не менш чым 600 000 беларусаў, гэта 6 коска 4% насельніцтва Беларусі. Мы под гэта даем доказную базу, мы ж не просто так, эксперты ООН, мы пацвярджаемся дадзенымі Міністэрства ўнутраных спраў, гэта ўсё праца. Пазней злачынствы супраць беларусаў за мяжой. Да мяне на мітынгах таксама падыходзіла колькі беларусаў. Чаму ніхто не можа пакараць за тое, што ўзбуджаюцца крымінальныя справы за ўдзел у акцыях пратэсту, напрыклад, у Варшаве, напрыклад, у Гданьску, напрыклад, не ведаю, там, у Берліне. Так вось гэта экстэрытарыяльная частка гэтых злачынстваў. Яны здзяйсняюць злачынствы супраць беларусаў, якія пражываюць за мяжой. І вось толькі што я быў у віцэ-маршалка Сейма і пра гэта расказваў таксама. І тут ён павінен быць прыцягнуты да адказнасці. Як? Праз міжнародны крымінальны суд. І мы тут ніколі не былі так блізка распачатку расследавання, следства. Калі следства распачатае, з'яўляюцца падазраваныя, уже ясна, а пазней абвінавачанні. І вось таму давайте так. Мы б'ем, яшчэ кажу, яшчэ адзін міжнародны суд, які будзе задзейнічаны, пра гэта мы даведаемся, і тут будзе таксама перспектывы адказнасці велічэзныя. Пытанне ў часе. Ну все, гэтыя машыны працуюць вельмі доўга. Таму нам трэба зараз выкарыстоўваць тыя інстытуты, якія ўжо ёсць міжнародныя, і інвеставаць туды, заклікаць. І я тут звяртаюся да Светланы Ціхановскай, да маіх калег у аб'яднаным пераходным кабінеце. Нам трэба лабаваць, адвакатаваць падтрымку вось гэтых следстваў, якія ўжо, ну, следства умоўна я называю, зараз каб мне юрысты не прычапіліся да слоў, якія ўжо ідуць, якія ўжо заавансаваны, дзе вынік ён магчымы, ён рэальны, ён вось блізка, яго можна ўзяць. Вось давайте пераконваць нашых партнёраў, укладвайцеся ў гэта. Давайте сродкі міжнароднаму крымінальнаму суду. Нам патрэбны сродкі, не нам, Украіне, спецтрыбунал за Украіну. Нам патрэбна следства па удзелу Лукашэнкі, яго памагатых у агрэсіі. Вось у гэта трэба зараз укладвацца, максімальна больш. Але рэжым будзе з гэтым ваяваць. І таму ён б'е вельмі моцна. Ён стварае рызыкі, пагрозы, ён дэматывуе, ён спрабуе раскалоць. І я здзіўляюся, калі хтосьці падтрымлівае гэтую барацьбу. Ну, я не хачу нікога абскарджваць, барані Божа. Але дзіўна так выглядае, што мы вядзем барацьбу, прабачце, не за жизнь, а за смерць супраць рэжыму, і з намі вядуць барацьбу. Неяк так, цяжка, час ад часу становіцца цяжка.